22-й выбарчы участак Пінска размешчаны на базе Палескага універсітэта. Ён адзін з самых маладых і буйных у раённым цэнтры. У спісе выбаршчыкаў амаль 3000 чалавек, 60% студэнты. З 2 лютага тут, як і па ўсёй краіне, працуе камісія. Рыхтуецца ўсё неабходнае для галасавання. На участке сейчас мы проводим дежурство в случае того, если обратятся избиратели, уточнить списки, либо еще какие-то вопросы, чтобы там на дому кто-то захочет проголосовать. Мы внесем список на дому, чтобы уже в день голосования, досрочного голосования, все эти моменты были учтены. Усяго ў Пінску 67 участкаў для галасавання, з іх 3 закрытыя пры медыцынскіх установах. На 30 месцаў у гарадскі савет дэпутатаў прэтэндуюць 40 кандыдатаў. У абласны канкурэнцыя большая. На 5 мандатаў 8 прэтэндэнтаў. Вырашаць выбаршчыкам. А пакуль на участках турбуюцца пра тое, каб падрыхтаваць працэс у поўнай адпаведнасці з законам. Хотелось бы, и мы призываем в свою очередь, чтобы люди приходили и проверяли, внесли их в списки или нет, ввиду того, что могут какие-то быть жалобы и конфликты непосредственно в день голосования. Чтобы этого избежать, один из способов просто прийти проверить, внесли человека в списки или нет, и правильно ли написали его фамилию, имя, отчество. Аналагічныя задачы вырашаюць і ў вёсках. На участку для галасавання номер 22 у Лагішыне рыхтуюць і звяраюць даныя, разносяць запрашэнні выбаршчыкам. Работали здесь уже с субботы, начали с 10 до 12. И вот каждый день здесь присутствует человек, который ждет наших избирателей, которые могут еще приехать, уточнить, что они здесь будут голосовать. У Пінскім раёне 59 участкаў для галасавання, 2 кандыдаты ў абласны савет дэпутатаў, 33 у раённы і 264 у сельсаветы. Інфармацыя пра кожнага на выбарчым участку. Тут і з асобамі кандыдатаў можна пазнаёміцца, а заадно і сваё прозвішча ў спісе праверыць. В сельской местности каждый член комиссии, председатель, заместитель, секретарь комиссии, они хорошо знают местное население, и вопросов о том, что может быть не включен гражданин, который проживает на территории сельсовета, он так остро не стоит. До 12 лютага уключна з 17 до 19 у буднія дні, з 10 до 14 у выходныя, участкі для галасавання адкрыты для жадаючых праверыць правільнасць унесеных сваіх даных і пазнаёміцца з выбарчай інфармацыяй. А ўжо з 13 лютага для жадаючых будзе даступна датэрміновае галасаванне. 18 лютага асноўны дзень выбараў дэпутатаў у мясцовыя саветы 28-га склікання. Марыя Кобец, Александр Дзяченко, тэлерадыёкампанія «Брест».